Вітаю вас! Сёння нядзеля, 23 верасня. У эфіры тэлеканала Віцебск інфармацыйная праграма «7 дзён». Галоўныя навіны адыходзячага тыдня. Нам важна не толькі расказаць пра іх, а і разабрацца, як і чаму адбылася тая ці іншая падзея. Самыя цікавыя моманты з жыцця вобласці прадставяць нашы карэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. Кадровый день. Прызначаны новый помощник президента, инспектор по Витебской области. У Лепельским и Браславским районах новые старшыні райвыканкамаў. Свиней элитных пород датской и голландской селекции выращивают у Чашніцкім районе. Буйный инвестпроект по будаўніцтве свинокомплексу реализуя айчынны инвестор. Российские праваахоўнікі дапамогуць беларускім калегам при правядзенні международных спартыўных мерапрыемстваў. Аб гэтым стало вядома падчас аб'яднанай калегіі МУЗ саюзнай дзяржавы ў Новополоцку. Першая ў Віцебскай вобласці школа міру адкрылася ў гарадоцкім раёне. Яе вучнямі сталі 2 дзесяткі падлеткаў. Новае поле для міні-футбола з'явілася ў Віцебскім дзіцячым доме. Абсталявалі яго на сродкі спонсараў. Аўторак на гэтым тыдні стаў кадравым днём у прэзідэнта. Александр Лукашенко назначыў Віталя Воўка памочнікам прэзідэнта Беларусі інспектарам па Віцебскай вобласці. Да гэтага апошнія 4 гады ён займаў пасаду міністра прамысловасці краіны. Прэзідэнт таксама даў згоду на назначэнне Александра Баданіна старшынёй Браслаўскага райвыканкама і Михаіла Кісялевіча старшынёй Лепельскага райвыканкама. А вось Барыс Яфрэмаў, які дагэтуль займаў пасаду старшыні Лепельскага райвыканкама, узгоднены на пасаду намесніка старшыні Віцебскага аблвыканкама. Цяпер ён будзе адказваць за развіццё АПК вобласці. Зрабіць Віцебскую вобласць лепшай у краіне. Такую амбіцыйную задачу агучыў новы памочнік прэзідэнта Беларусі, інспектар па Віцебскай вобласці Віталь Воўк. Александр Лукашенко прызначыў яго на новую пасаду, а афіцыйнае прадстаўленне адбылося ў Віцебскім аблвыканкаме. Чым можа дапамагчы вопыт Віталя Воўка паўночнаму рэгіёну Беларусі, даведалася наша здымачная група. Свое рашэнне прызначыць Віталя Воўка памочнікам прэзідэнта па Віцебскай вобласці Александр Лукашенко патлумачыў нежаданнем страціць высокакласнага спецыяліста і вопытнага кіраўніка. Некалькі гадоў запар Віталь Воўк быў дырэктарам мінскага завода колавых цягачоў. Менавіта там праявіў сябе як арганізатар вытворчасці і потым узначаліў Міністэрства прамысловасці Беларусі. Яго прыярытэтамі на новай пасадзе стануць развіццё Аршанскага раёна і ўсе кадравыя пытанні Віцебскай вобласці. Новы інспектар па Віцебскай вобласці, ураджэнец Гомельшчыны, скончыў Беларускі політэхнічны інстытут і акадэмію кіравання пры прэзідэнце Беларусі. Працаваў на некалькіх сталічных заводах. Самае галоўнае – гэта якраз вопыт Віталя Воўка ў галіне прамысловасці. Кіраўнік краіны паставіў канкрэтныя задачы: эфектыўная работа прадпрыемстваў, інвестыцыя, новыя працоўныя месцы і дастойная заработная плата. Проблемы в этой отрасли, в промышленности здесь имеются достаточно серьезные. Поэтому его опыт, его профессионализм, я думаю, поможет в решении этих задач, которые надо сегодня здесь реализовывать в Витебской области. Ну и вчера при назначении президент нашей страны четко расставил акценты в его работе. Конечно, это прежде всего контроль за работой кадров, это контроль за той ситуацией, которая происходит, за социально-политической обстановкой, за общественной обстановкой здесь, в Витебской области. Загрузить пустуючыя вытворчыя плошчы, наладзіць капітальны рамонт тэхнікі, выпускаць новыя сельскагаспадарчыя агрэгаты, прыстасаваныя пад асаблівасці нашага рэгіёну. Такімі першачарговыя задачы ў прамысловым рэчышчы бачыць Мікалай Шарснёў. Працаваць абласныя ўлады і памочнік прэзідэнта збіраюцца ў камандзе. Витебская область по удельному весу в целом по объему продукции занимает где-то порядка 15,7% в этом году. В общем объеме страны мы идем практически на равных с Минском. Гомель впереди нас. Все остальные регионы удельный вес ниже. Что при том, как мы работаем, сколько у нас проблем, и тем не менее мы неплохо выглядим. Но исходя из тех возможностей и резервов, мы можем добавить практически в разы. Новага памочніка прэзідэнта старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў запрасіў прымаць удзел ва ўсіх пасяджэннях і нарадах, каб хутчэй увайсці ў курс спраў. Дапамога Віталя Воўка як профессионала спатрэбіцца ў вырашэнні многіх наболелых для области проблем. Прежде всего, это, естественно, Орша, потому что есть большая ответственность, в том числе и моя. Вот. Но главная задача – это работа с кадрами,
это поднять промышленный потенциал Витебщины, чтобы люди Витебщины жили лучше, чтобы оставались у себя в своих городах, населенных пунктах и гордились своей страной и областью. Самае галоўнае для новага памочніка прэзідэнта – гэта кантроль за выкананнем даручэнняў кіраўніка краіны, асабліва ў Аршанскім раёне, да якога зараз асаблівая ўвага. Вольга Шмаргун, Дмітрый Котаў, навіны, Віцебск. Сярод новых назначэнцаў гэтага тыдня Михаил Кисялевич і Александр Баданин. На пасады кіраўнікоў раённых выканкамаў іх зацвердзілі дэпутаты Лепельскага і Браслаўскага раённых саветаў. Аб тым, якія задачы трэба будзе вырашаць маладым старшыням, Артур Смалякоў. Лепельшчына – ідэальны прыклад ратацыі кадраў. Кіраўніцтва ідзе на павышэнне, вырасціўшы сабе годную змену. Апошнія 6 гадоў раён узначальваў Барыс Яфрэмаў. За гэты час край змяніўся і расквітнеў. Паспяховую працу кіраўніка ацанілі абласныя ўлады, і ён атрымаў пасаду намесніка старшыні Витебскага аблвыканкама. Сохранили сельхозпроизводство. Первым мы где-то в области пошли и откликнулись на задачу облисполкома по созданию традиционных структур. Сегодня все практически сельхозорганизации, за исключением сортоиспытательной станции и одного акционерного общества, находятся в этой структуре. Это, конечно же, сразу дало свои результаты и по урожайности, и по качеству сева, значит, и по валовому производству. На змену вопытным кадрам приходят молодые. Лепельский район довераны 30-гадовому Михаилу Кисялевичу. Нягледзячы на ўзрост, у яго паслужным спісе пасады ад дырэктара сельгаспрадпрыемства да намесніка старшыні райвыканкама. Да таго ж новы кіраўнік уваходзіць у спецыяльную групу рэгіянальнага рэзерву кіруючых кадраў адміністрацыі прэзідэнта. Што патрэбна раёну і як дасягнуць поспеху, ведае дакладна. Определиться дальнейшим развитием сельского хозяйства. Уже приоритеты направления имеются, и мы это видим. Это оптимизация структуры посевных площадей, что уже делается в Лепельском районе. Это закупка современной, мощной энергонасыщенной техники. Это работа с кадрами, это повышение кадрового потенциала населения и в целом увеличение производства сельхозпродукции в разы. Что касаемо других направлений, это привлечение инвестиций, работа с инновационными направлениями. Также необходимо не забывать и социальную сферу. Кіраўнік вобласці Миколай Шарснёў уручае Михаилу Кисялевичу службовае пасведчанне і ставіць перад ім сур'ёзныя задачы. Трэба вывести на новый ўзровень прамысловасць, сельскую гаспадарку и прыватны бізнес Лепельскага района. Вы отработали на сортоиспытательной станции. Вы знаете потенциальную возможность культур, что можно получать, не тех 10 центнеров рапса, а 30-40, не 20 центнеров зерна, а 50-60 и так далее и тому подобное. И вот когда мы на реальные вещи перемножаем это все, то мы видим, что в селе можно прорасти в разы, не в процентах, а в разы. Это совершенно другие результаты будут, абсолютно другие результаты. И делать это надо быстро. Да новых выклікаў гатовы Александр Баданин, які ўзначаліў Браслаўскі райвыканкам. Да гэтага працаваў намеснікам старшыні ў Міёрскім раёне, але блакітная жамчужына Віцебшчыны добра вядома. 45-гадовага кіраўніка з ёй звязвае працяглы час службовай дзейнасці. З чаго пачаць работу на новай пасадзе, ужо вызначыўся. Первое, что надо понять для себя, что это туристический центр, туристический огромный потенциал Браславщины. Хочется максимально его использовать, максимально развить и через туризм сделать комфортную и достойную жизнь наших людей, наших граждан. Мы хотим сделать, чтобы этот город был одним из самых красивых в Беларуси, и сюда придет бизнес, и это даст толчок для развития предпринимательства. Когда удобно, честно, открыто можно вести свое дело, что лучше надо. Зрабіць Браслаў турыстычным цэнтрам краіны, развіваць прадпрымальніцтва і стварыць тут спрыяльную інфраструктуру, каб людзі заставаліся на малой радзіме. Миколай Шарснёў ставіць задачы перад новым кіраўніком раёна і адзначае, што Віцебскую вобласць штогод пакідае да 7 тысяч насельніцтва. Лічбу велічынёй з раённы цэнтр трэба памяншаць. Они должны учиться, понимая, что эта профессия пригодится здесь, на месте, где родился, где вырос, и он будет полезен, и он должен вернуться сюда и сказать, что это лучшее место, меня здесь все устраивает. А для этого в регионе необходимо иметь детсад, школу, музыкальную школу, спортзал,
условия для развлечений, для жизни, для образования. Яшчэ одна важная задача – падрыхтаваць раён да дажынак 2019. Менавіта з фестывалю працаўнікоў вёскі павінен пачацца адлік новай гісторыі Браслава. Мікалай Шарснёў пажадаў курортнаму краю прырастаць ва ўсіх паказчыках, а новаму кіраўніку паспяховай і плённай працы. Артур Смоляков, Александр Петровецкий. Навіны Лепель, Браслаў. Алюмініевыя канструкцыі для забаўляльнай індустрыі вырабляюць у Чашніцкім раёне. Унікальная вытворчасць першая і адзіная ў Беларусі. Мясцовы прадпрымальнік прыстасаваў пад цэх будынак былога лазнева-пральнага камбіната ў вёсцы Лукомль, які гадоў 20 не выкарыстоўваўся. Аб'ём інвестыцый склаў 150 тысяч рублёў. На прадпрыемстве стварылі 12 працоўных месцаў. Заняты тут у асноўным месцічы. Металаканструкцыямі чашніцкай вытворчасці абсталяваныя тэлевізійныя студыі, палацы спорту, канцэртныя пляцоўкі. Мабільныя устаноўкі хутка манціруюцца, таму і выкарыстоўваюць іх на гастрольных канцэртах зоркі эстрады. За 3 кварталы унікальнае прадпрыемства ў Чашніцкім раёне выпусціла каля 100 тонн прадукцыі. Вытворчых плошчаў не хапае, іх плануюць пашырыць. Сёння ў раёне каля дзесятка будынкаў, якія не выкарыстоўваюцца. Іх можна не толькі набыць, а і атрымаць бязвыплатна пад інвестпраект. Поўны спіс аб'ектаў нерухомасці на сайце райвыканкама. Аграрыям Віцебскай вобласці сёлета неабходна нарыхтаваць не менш чым па 15 цэнтнераў кармавых адзінак на умоўную галаву жывёлы. З тым, каб забяспечыць належную зімоўку статку, неабходна каля 700 тысяч тонн збожжа. Аднак сёлета з-за неспрыяльных умоў надвор'я не ўдалося назапасіць яго пад поўную патрэбу. Таму зараз у рэгіёне робяць стаўку на травяністыя кармы і кукурузу. Яе ўборка ў самым разгары. Зараз галоўная задача аграрыяў – мабілізаваць усе сілы і рэсурсы на нарыхтоўку якасных збалансаваных кормов. Травянистых кормов, в принципе, для того, чтобы заготовить, чтобы зимовка пошла нормально, достаточно 14-15 центнеров кормовых единиц. Но нужен 1,5-годовой запас. Вот исходя из этого мы и работаем. В этом году надо отметить то, что наши хозяйства больше переориентировались, чем в прошлом году, на передовые технологии. Что я имею в виду? Заготовка сенажа в стрейч-пленку, то, что и требует наш президент, это, скажем так, наиболее экономичный и эффективный способ заготовки дешевого корма. Вот. Поэтому мы, если в прошлом году сделали порядка 60 тысяч тонн, то в этом году уже без малого 108 тысяч тонн. Вот нас намечено было произвести, заготовить сенажа в стрейч-пленку 108 тысяч тонн. У нас осталось буквально день-два для того, чтобы мы на эту цифру вышли. Стварэнне належнай кармавой базы дазволіць палепшыць сітуацыю ў жывёлагадоўлі. Сёлета Віцебская вобласць не выйшла на ўзровень мінулага года па вытворчасці мяса і малака. Яшчэ не менш важная праблема гаспадарак вобласці – тэхперааснашчэння машынна-трактарнага парку. Яго неабходна штогод абнаўляць не менш чым на 8%. Наяўнасць высокапрадукцыйнай тэхнікі дазволіць аграрыям праводзіць усе палявыя работы якасна і ў аптымальныя тэрміны. Йоркшир, П'ятрен, Ландрас. Свіней элітных парод дацкай і галандскай селекцыі гадуюць у Чашніцкім раёне. Свінакомплекс у вёсцы Шалкоўшчына – вынік рэалізацыі інвестпраекта. Занядбаную ферму па вырошчванні буйной рагатай жывёлы мадэрнізавалі, а жывёлагадоўчы профіль змянілі. Зараз здадзена першая чарга рэканструкцыі, пакуль тут 8 тысяч галоў. Пры гэтым разлічаны комплекс на 16 тысяч. Праект збіраюцца завяршыць у кастрычніку. Такімі планамі падзяліліся з нашай здымачнай групай. Састарэлая 30-гадовая ферма ў вёсцы Шалкоўшчына была даўнім галаўным болем мясцовых уладаў. Струхлелыя пабудовы, аварыйныя перакрыцці, парушаныя камунікацыі і неэфектыўная работа. Прыход інвестара як шчаслівы латарэйны білет. У маі прадпрыемства «Віцебска аграпрадукт» пачало тут маштабную мадэрнізацыю. Праз некалькі месяцаў частка цяпер ужо свінакомплексу прыняла навасёлаў – 8 тысяч галоў элітных парод свіней дацкай і галандскай селекцыі. Праўда, паглядзець на парасят здымачнай групе не дазволілі з меркаванняў санітарнай бяспекі. Вложения в данный объект порядка 2 миллионов 800 тысяч белорусских рублей. Были поставлены условия, что на данной площадке создается участок по выращиванию откорму свиней. То есть создание не менее 16 рабочих мест
важность проекта работают наши люди, получают довольно-таки высокую заработную плату. Она сегодня колеблется от 600 до 700 рублей. Да прыезду чарговай партыі свінак зараз рыхтуюць яшчэ одну пляцоўку. Спрыяльны мікраклімат у памяшканнях стварае сучаснае абсталяванне. Аптымальная тэмпература, вільготнасць, асвятленне і патрэбная колькасць кармоў. Усё пад кантролем аўтаматыкі. Увесь цыкл ад корму парасят 175 дзён. Стараемся освоить новые моменты, технологии, такие как минимальный расход корма на единицу привеса. От этого будет и влиять на экономику. Используем концентрированные корма, объемных не используем, поэтому упрощает работу персонала, который здесь работает. В основном работают механизмы. Справляцца з новым абсталяваннем работнікі свінакомплексу вучыліся ў суседнім філіяле прадпрыемства. Дарэчы, працоўныя месцы тут захавалі для ўсіх, хто працаваў на старой ферме. Гэта ў асноўным месцячы. Таму і паркоўка для работнікаў свінакомплексу выключна веласіпедная. Ірына Мішурная расказвае, задаволена і умовамі працы, і калектывам, і зарплатай. Переобучение мы немножко проходили на заре. Там подучивали нас, ознакомливали, потому что мы, скажем, со свиньями не работали, мы работали на КРСе, когда раньше был этот комплекс. Ну, наша задача уходит, что сохранность и получение привесу. Усяго ў вобласці гатовыя дакументы для ўзвядзення 4 свінагадоўчых рэпрадуктараў. Адзін з іх на 5000 галоў зараз будуюць у Лёзнінскім раёне. Фінансавацца работы будуць за кошт крэдытных рэсурсаў і сродкаў замежных інвестараў. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Чашніцкі раён. На уходящей неделе состоялось очередное заседание правления Национального банка по денежно-кредитной политике. Результатом предыдущих заседаний становились решения о снижении ставки рефинансирования. О том, чем завершилось сентябрьское заседание, а также о других важных финансовых решениях уходящей недели, расскажет ведущий специалист дирекции Белинвестбанка по Витебской области Алина Колокольчикова. Вы правы, Ольга. С начала 2017 года ставка снижалась 10 раз. С 17% годовых в январе прошлого года до 10% в июне нынешнего. Однако на этот раз регулятор сохранил ставку рефинансирования на текущем уровне. Такое решение направлено на обеспечение целевого уровня инфляции, не более 6%. Следующих решений по ставке рефинансирования ждем 19 декабря. В августе прирост потребительских цен в годовом выражении составил 5%. В июне-июле этот показатель сохранялся на уровне 4,1%. На рост общего уровня цен повлияло увеличение тарифов на услуги связи, а также розничных цен на топливо и табачные изделия. Однако Нацбанк уверен, что до конца года инфляция не превысит порогового значения. На уходящей неделе регулятор объявил об изменениях в дизайне белорусских банкнот. Апгрейд коснется денежных знаков, на которых изображены архитектурные достопримечательности. Рисунки на банкнотах станут соответствовать реалиям. Также будет исключена подпись председателя правления в левом верхнем углу бумажных денег. О дате выхода обновленных банкнот станет известно чуть позже. А вот что известно уже сейчас. Денежные знаки образца 2009 года останутся законным платежным средством. Новость для тех, кто желает сберегать свои денежные средства в иностранной валюте. Минфин объявил о проведении 25 сентября аукциона по дополнительному размещению государственных долгосрочных облигаций 251 выпуска, номинированных в евро для физических и юридических лиц. Ставка процентного дохода по ним составит 3,7% годовых. За курсом валют в последнее время белорусы следят особенно пристально. О том, как вел себя доллар на этой неделе, расскажу прямо сейчас. По итогам пятничных торгов курс доллара составил 2 рубля 8 копеек. Цифры говорят сами за себя. Американская валюта дешевеет уже 7-й раз подряд. Напомню, что до этого курс доллара стремительно рос на протяжении 12 биржевых торгов. Евро по итогам недели также снизился, потеряв 3 копейки. К пятнице его курс составил 2 рубля 45 копеек. Российский рубль еще в четверг был на максимальной отметке за последние 43 дня. Но к финальным торгам недели снова снизился и остановился на уровне в 3 рубля 14 копеек за 100 российских рублей. С вами была Алина Колокольчикова и финансовые новости от Белинвестбанка. До встречи!
Спасибо, Алина. Это итоговая информационная программа «7 дней». И мы продолжаем. Адзіную базу дадзеных пацыентаў з высокай рызыкай смерці ад сардэчна-сасудзістых захворванняў у вобласці створаць до конца года. Ранняя дыягностыка, своечасовае лячэнне і здаровы лад жыцця дазволяць не трапіць у гэты спіс. Высокі артэрыяльны ціск – адзін з асноўных фактараў, які ўплывае на самаадчуванне і правакуе развіццё многіх сардэчных хвароб. Тэму працягне Інна Кірыенкава. Жадаючых трапіць на прыём да ўрача-кардыёлага Віцебскага абласнога кардыялагічнага цэнтра заўсёды шмат. У асноўным людзі скардзяцца на павышаны артэрыяльны ціск. Адсюль дрэннае самаадчуванне і высокая рызыка развіцця такіх ускладненняў, як інфаркт і інсульт. Таму перш-наперш раяць спецыялісты неабходна змяніць свой лад жыцця. Немедикаментозный способ лечения – это отказ от курения, это отказ от употребления алкоголя, больше потребления растительной пищи, то есть это фрукты, овощи. По всем рекомендациям не менее 400 грамм овощей и фруктов человек должен употреблять в сутки. Также ограничение соли, поваренной соли, то есть пищу все-таки желательно не досаливать. І абавязкова кансультацыя спецыяліста і рэгулярнае спажыванне прызначаных прэпаратаў. Калі ўзяцца за лячэнне артэрыяльнай гіпертэнзіі на пачатковым этапе, то можна пазбегнуць сур'ёзных наступстваў, запэўніваюць кардыёлагі. А яшчэ больш рухацца і трэніраваць свае сасуды і сэрца. Менавіта з дапамогай сучаснай ультрагукавой апаратуры ўрачам удаецца на ранняй стадыі выяўляць розныя сардэчныя паталогіі. Дается час на пациента, примерно столько и получается. Потому что пока надо вывести параметры, позиции все, измерить четко. Для Леоніда Вяршыніна, прыхільніка здаровага ладу жыцця, трапіць на прыём да кардыёлага было вялікай нечаканасцю. Каб выявіць прычыну збою ў арганізме, урачы прызначылі яму прайсці нагрузачны тэст. Такое абследаванне дазваляе установіць правільны дыягноз. Будучи сам связан с большим спортом, ежегодно обследование проходил дважды в год. Ну а теперь, видимо, звоночек поступил, что надо уже чуть-чуть раньше пройти ВДО. Застрахаваць сябе ад хваробы не можа ніхто. Клопат пра сваё здароўе і ўласная пільнасць павінны быць на ўзбраенні ў кожнага. І абавязкова кантроль за артэрыяльным ціскам. Зараз змяняюцца яго парогавыя лічбы. У межах нормы яны не павінны перавышаць 130/80. Сейчас планка для любого гипертоника, если она раньше была меньше, чем 140 и меньше, чем 90, она изменилась. И поэтому изменится подход, изменится требование. Мало просто принимать лекарства. Надо, как показало исследование, принимать эффективно, начинать принимать сразу, как правило, комбинированные препараты. Вот в чем изменение стратегии. На думку спецыялістаў, тады можна будзе дабіцца зніжэння развіцця такіх небяспечных для здароўя ускладненняў, як інфаркт і інсульт. Менавіта гэтыя захворванні пераважаюць сёння ў структуры смяротнасці насельніцтва. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. У здароўя дзяцей таксама ёсць свае фактары рызыкі. Пачаліся школьныя заняткі. Больш за 110 тысяч хлопчыкаў і дзяўчынак у Віцебскай вобласці вучні. Як дапамагчы дзіцяці вытрымліваць вучэбную нагрузку і пры гэтым захаваць здароўе? Рэкамендацыі спецыялістаў у матэрыяле Юліі Устінавай. Інфармацыйныя тэхналогіі, хваляванне, зніжэнне імунітэту. Уплыў гэтых фактараў павялічвае рызыку дзіцячых захворванняў. Дадаць сюды нерацыянальнае харчаванне, нязручныя умовы для заняткаў і маларухомы адпачынак, і вось школьнік ператвараецца ў пацыента. Прафілактычны дзень здароўя школьнікаў медыкі праводзяць штогод у канцы верасня. Сёлетні прысвяцілі захворванням зроку. На жаль, кожны чацвёрты вучань мае праблемы з вачыма, і каб іх пазбегнуць, зрок у дзяцей трэба правяраць 2 разы на год. Вам придется разучить тренировку для глаз, постараться не сидеть длительно за компьютерным экраном, порядка где-то не более 1 часа, не наклоняться сильно низко носом, не писать, и постараться смартфон использовать по назначению для звонков и фотографий. Договорились? Здароўе дзіцяці перш за ўсё ў руках бацькоў. Гэта і паўнавартаснае харчаванне, і дапамога ў размеркаванні нагрузкі на школьніка.
большой удельный вес занимает именно правильное поведение, разумное, здоровье-сберегающее поведение за пределами учебного заведения. Поэтому наша задача очередной раз призвать родителей в оказании содействия, помощи к здоровье-сберегающему поведению самих детей, обеспечить разумный контроль и влияние, наверное, на количество времени, которое будет проводиться ребенком на свежем воздухе, на его двигательную активность, на разумное питание. Яшчэ одна праблема, на якую звяртаюць увагу медыкі – дзіцячы траўматызм. Бытавыя траўмы тут на першым месцы. Як стварыць бяспечнае для дзіцяці асяроддзе, гатовы падказаць і паказаць у спецыяльна абсталяваным кабінеце ў Витебским областным дзіцячым клиничным центре. Рассказать им, как правильно надо закрепить дверцы шкафов, холодильников, как правильно ребенка помыть, как правильно подобрать температуру воды, как правильно закрыть окно, как правильно его открыть, чтобы ребенок не выпал ни в коем случае. Вот рассказываем вот такие вот тонкости быта, которые, еще раз говорю, все знают, но при этом многие забывают. Яшчэ больш даступным і якасным медыцынскае абслугоўванне ў абласным цэнтры стане з уводам новага паліклінічнага цэнтра ў мікрараёне Витебска Поўдзень 7. И площади новые, и кабинетов много, и кабинеты оборудованы, и это касается и взрослых, и детей. Конечно, для профилактики, и для лечения, и для улучшения доступности это очень большое имеет значение, потому что, во-первых, разгрузит вот эту вот областную детскую поликлинику, меньше скученность, меньше инфекция. Сказать, для профилактики там других нарушений, в частности, будут расширены приемы офтальмолога, хирурга, травматолога, там кабинеты с соответствующим оборудованием, также ранняя диагностика различных заболеваний, соответственно, профилактика и лечение. У цэлым ситуацию со здоровьем дзяцей медыкі в области ацэньваюць станоўча. Ідэальна, калі дарослыя ў сям'і стараюцца самі весці здаровы лад жыцця. Прыклад бацькоў вучыць лепш за любыя парады. Юлия Устинова, Александр Пристаука, Новины, Витебск. Передовое оборудование по диагностике и проведению операций, лучшие офтальмологи, высокое качество медицинских услуг и искренняя забота о каждом пациенте. Именно так стремится работать витебский филиал клиники «Новое зрение». Как создать первоклассный медицинский сервис в следующем материале. В Витебском филиале медицинского центра «Новое зрение» проводят полную диагностику, лазерную коррекцию при лечении близорукости, дальнозоркости и астигматизма. Лечат катаракту, глаукому и многие другие глазные болезни. Клиника предлагает жителям региона только передовые методы диагностики и лечения. Из новинок – оптическая когерентная томография и лазер последнего поколения. Лазер последнего поколения самый новый и совершенный в Республике Беларусь. К лазеру прилагается большой комплекс диагностического оборудования, который напрямую связан с сервером, с лазером, и поэтому уже повышается и точность диагностического обследования, поскольку оборудование тоже новейшее для Республики Беларусь, и точность выполняемого лечения, и, соответственно, можно будет говорить о более качественном, быстром и комфортном восстановлении наших пациентов после лазерных коррекций. Всем пациентам, которые идут на лазерную коррекцию, мы проводим полную компьютерную диагностику, и благодаря этому топографу выявляем самую скрытую, самую сложную патологию роговицы. Акулайзер позволяет делать около 50 снимков в реальном времени. Глубоко исследовать сетчатку глаза на клеточном уровне позволяет оптическая когерентная томография. С помощью этого оборудования офтальмологи получают точные сведения о состоянии глаза, о толщине зрительного нерва. Аппарат создает 3D-модель сетчатки с многократным увеличением, то есть можно рассмотреть все ее слои и увидеть даже незначительные дефекты. При помощи оптической когерентной томографии на ранних стадиях выявляют глаукому, возрастную дегенерацию сетчатки и ряд других заболеваний, которые приводят к необратимой слепоте. Он нам показывает фактически гистологический срез, то есть он нам показывает, как лежат клетки сетчатки. Увеличение просто, я не знаю, там в сотни, в тысячи раз. Аппарат настолько умный, сам разговаривает с пациентом, вот, буквально там 3 минуты и исследование готово, распечатываются результаты исследований, очень красочные картинки, очень все понятно. Каждый пациент клиники «Новое зрение» проходит полную диагностику глаз на современном оборудовании. Также здесь создан кабинет детского приема. Главная задача врачей клиники – помочь своим пациентам сохранить зрение. Поэтому обращаться за помощью и консультацией рекомендуют как можно раньше. Ведь это повышает шансы сохранить или полностью восстановить зрение.
Помимо того, что мы готовим пациентов на лазерную коррекцию, этот окулазер и тополазер позволяют нам диагностировать самую сложную патологию, такую как кератоконус, врожденные аномалии, диагностировать самые сложные осложнения после травм. Ну, грубо говоря, ни одна патология от нас не уйдет, не останется незамеченным. Юлия Локтева, Олег Черняк, Новости Витебск. Зусім не па-суседску. Гаспадыні кватэр двухпавярховага дома катэджнага тыпу ў вёсцы Шапурова Віцебскага района вось уже 1,5 года канфліктуюць з-за агульнага дымаходу. Яго свавольна перакрыла жыхарка другога паверха і такім чынам пазбавіла суседку знізу магчымасці ацяпляць кватэру. І хоць суд прызначыў узнавіць дымаход, гаспадыня кватэры зверху з рашэннем не пагаджаецца. У сітуацыі разбіралася Інна Кирьенкова. В 2017 году, 2 апреля, я ее пошла и предупредила. Говорю, я делаю ремонт, убираю трубу. Она мне ответила, а что мне делать? Я говорю, думай, что у тебя есть дети, пусть помогут тебе тоже. 7 гадоў таму Любоў Пятровна Захаренко правяла ў сваю кватэру газавае ацяпленне, а год таму зрабіла рамонт, разабрала старыя печы. З 2 дымаходаў, якія праходзілі праз яе кватэру, адзін разабрала. Вот это общий дымоход. 2 трубы здесь, соседская и моя. Я свои не топлю, она топит. Как она затапливает, у нас идет дым оттуда. То есть все, по всей квартире пошло. МЧС сказала, открывайте окна, открывайте двери. У меня грудные дети. Любоў Пятровна настойвае, гэтыя дамы не прызначаныя для печнога ацяплення. Гаворыць, калі развалілася цэнтральная кацельная, людзі вымушаны былі будаваць печкі. І за ўвесь час іх ніхто ніколі не рамантаваў. Жанчына абураецца, чаму зараз яе прымушаюць узнавіць дымаход у сваёй кватэры. Они мне доказывают и требуют с меня, чтобы я за свой счет ей восстановила отопление. Но трубу через мою квартиру всю полностью. Если, как можно, это же не общежитие, это же не коммунальная квартира я получала отдельную чернобыльскую квартиру, как переселенка. Почему меня ущемляют? 9 человек, у меня семья прописана и проживают. А між тым яе суседка і цёзка Любоў Андрэевна Чупрынёк аб камфорце не марыць. У яе адно жаданне, хоць бы як абагрэцца. У 3-пакаёвай кватэры з 2 печак функцыянуе толькі адна. Самы вялікі пакой і кухня зараз не абаграваюцца. Суседка разабрала дымаход. Састарэлая жанчына вымушана туліцца ў адным пакоі. Эту печку я не могу топить уже 1,5 года. Нету дымохода. Соседка заложила дымоход. Правесці газавае ацяпленне ў кватэры няма магчымасці, заўважае гаспадыня. Пенсія зусім малая. Таму адзінае выйсце абагравацца печкамі. Зіма не за гарамі. Таму неабходна хутчэй узнавіць разбураны дымаход. На гэтым настойваюць і камунальнікі. Ёсць і адпаведнае рашэнне суда. Без согласования, без всяких разрешительных документов выполнил демонтажные работы. Не было ни единого документа, который подтверждал бы возможность или демонтажных работ. Должна восстановить. На сегодняшний день разработана проектная документация, в которой оговорены уже все проектные решения, как будет восстановлено. И исполнительным органам нам обозначено восстановить этот дымоход. Вось толькі Любоў Захаренко змірыцца з такой сітуацыяй не жадае. Жанчына намерана скардзіцца ў вышэйшай інстанцыі дабівацца сваёй праўды. На жаль, як часам здараецца, клапоцімся аб сваім камфорце і забываем пра тое, што наша зручнасць камусьці зусім нязручная. Інна Кирьенкова, Александр Петровецкі, навіны Віцебскі раён. Расійскія праваахоўнікі дапамогуць беларускім калегам пры правядзенні другіх еўрапейскіх гульняў і чэмпіянату свету па хакеі для павышэння ўзроўню бяспекі. Аб гэтым заявіў міністр унутраных спраў Расійскай Федэрацыі Владзімір Калакольцаў. Ён узначаліў дэлегацыю суседняй краіны, якая прыняла ўдзел у аб'яднанай калегіі Міністэрства унутраных спраў саюзнай дзяржавы ў Наваполацку. Праваахоўнікі Расіі і Беларусі абмеркавалі пытанне ўзаемадзеяння ў сферы забеспячэння бяспекі дарожнага руху, а таксама пры правядзенні буйных міжнародных спартыўных мерапрыемстваў. Падрабязнасці ў наступным сюжэце.
Работу коллегии открыли кіраўнікі силовых ведомстваў России и Беларуси. Ободва министры назвали белорусско-российское супрацоўніцтва актыўным и зладжаным, а станоўчы эффект ад яго відавочным. У плане бяспекі дарожнага руху тэрытарыяльныя падраздзяленні беларускай дзяржаўтаінспекцыі и дзяржаўнай інспекцыі бяспекі дарожнага руху России постоянно обменьваюцца інфармацыяй аб парушальніках и транспортных сродках. Аднак празрыстая мяжа и свабода перамяшчэння паміж дзвюма краінамі на карысць недобрасумленным вадзіцелям, якія спрабуюць пазбегнуць пакарання. Таму неабходна удасканаліць працэс прыцягнення да адказнасці парушальнікаў правілаў дарожнага руху грамадзян краін саюзнай дзяржавы. Повысить ответственность водителей, как граждан Республики Беларусь, так и граждан Российской Федерации, с тем, чтобы, во-первых, была неотвратимость ответственности за административные правонарушения в области безопасности дорожного движения. На 1/3 сократилось количество граждан, погибших в результате дорожно-транспортных происшествий. В том числе и благодаря гармонизации нашего законодательства, в том числе и повышению эффективности и качества нашего сотрудничества. Менавіта дзякуючы супрацоўніцтву з Міністэрствам унутраных спраў России беларускія праваахоўнікі вывучылі вопыт арганізацыі бяспекі пры правядзенні міжнародных спартыўных мерапрыемстваў. Гэта і алімпійскія гульні ў Сочы, і чэмпіянат свету па футболе. Гэтая практыка асабліва спатрэбіцца пры падрыхтоўцы да правядзення ў Беларусі другіх еўрапейскіх гульняў у 2019 і чэмпіянату свету па хакеі. Грубых парушэнняў правапарадку з боку балельшчыкаў можна пазбегнуць у тым ліку дзякуючы зладжанай міграцыйнай палітыцы і кантролю за перамяшчэннем спартыўных фанатаў. Для тых, хто ігнаруе міграцыйнае заканадаўства, уезд на тэрыторыі саюзнай дзяржавы закрыты. Спортивные фанаты, болельщики зачастую, кроме посещения таких мероприятий, доставляют определенные неудобства, совершают правонарушения и так далее. Для повышения уровня безопасности этих спортивных мероприятий сегодня принято ряд управленческих и правовых решений. Это, безусловно, повысит эффективность и будет в том числе помогать болельщикам иностранных государств более безопасно себя и более, так сказать, свободно чувствовать в нашей стране. Напрыканцы сустрэчы падпісання выніковых дакументаў і абмеркавання планаў на наступную аб'яднаную калегію. На ёй вырашылі абмеркаваць узаемадзеянне па спыненню распаўсюджвання наркатычных сродкаў і псіхатропных рэчываў на тэрыторыі саюзнай дзяржавы, а таксама перспектывы супрацоўніцтва ў вышуковай дзейнасці. Ольга Шмаргун, Александр Петровецкі, навіны Новополоцк. У Віцебску пачасціліся аварыі з удзелам дзяцей веласіпедыстаў. За 6 месяцаў зафіксаваны 5 выпадкаў. Між тым колькасць уладальнікаў двухколага транспарту расце. І прафілактыцы здарэнняў з веласіпедыстамі імкнуцца надаваць больш увагі не толькі ў дзяржаўтаінспекцыі, а і ў гарадскіх установах адукацыі. Новую велапаркоўку адкрыла 7-я Віцебская гімназія. Артур Смалякоў хоць і не перамяшчаецца на веласіпедзе, аднак ведае падрабязнасці. За 6 месяцаў гэтага года ў Віцебскай вобласці школьнікі сталі удзельнікамі 15 дарожна-транспартных здарэнняў, у якіх 14 непаўналетніх атрымалі раненні, 1 загінуў. Асаблівая ўвага дзецям-веласіпедыстам. Калі ў мінулым годзе з іх удзелам зарэгістравалі толькі 1 аварыю, то ў гэтым ужо 5. Пацярпелым ад 8 до 15. Чарговы выпадак адбыўся 15 верасня на вуліцы Чкалова. Отец проехал на велосипеде по пешеходному переходу, хотя необходимо было спешиться. Ребенок, естественно, повторил за своим отцом поступок. Водитель маршрутного такси не заметил его, и, естественно, произошло столкновение. Ребенок был доставлен в больницу. Когда вот это все случилось, и скорая уже взяла мальчика на руки, вернее, даже отец его держал на руках, и мы подошли к отцу, еще там была женщина, и сказали, что водитель здесь не виноват, и пишите бумагу, что вы виноваты в этом, что не смогли, сами поехали вперед, а ребенка оставили. Быць уважлівымі на дарозе і адаптавацца пад веласіпедыстаў, якіх з кожным годам усё больш. У 7-й Віцебскай гімназіі, дзе вучацца больш за 1000 чалавек, задачу разумеюць і адкрываюць новую велапаркоўку. Раней дзеці пакідалі жалезных коней на ганку гімназіі, які нагадваў стаянку асабістага транспарту. Забараняць прыязджаць на веліках тут не сталі, а вырашылі дапамагчы школьнікам.
Многие дети, не проживающие в микрорайоне, проживающие в микрорайоне гимназии, пользуются велосипедами со своими родителями. Утром приезжают, и поэтому, конечно, есть необходимость их сохранности, и велопарковка будет востребована. Раньше мы велосипеды прицепляли к забору, сейчас удобно, сейчас есть велопарковка. Адкрыццё веласіпеднай стаянкі ў гімназіі ператварылі ў свята. Атрад маленькіх інспектараў нагадвае аднагодкам пра тое, як важна выконваць правілы дарожнага руху, а потым усе разам дзякуюць бацькам Артёма Заруднева. Гэта яны паспрыялі таму, каб побач з установай адукацыі з'явілася новая карысная канструкцыя. Вообще эту идею нам предложила школа. В данный момент это очень актуально. Многие у нас сейчас ездят на велосипедах, и мы решили поддержать школу и помочь ей в этом. Муж придумывал ее сам, детали он тоже изготавливал сам, то есть это лично сугубо его идея. У гімназіі ўпэўненыя, калі час патрабуе развіцця экалагічнага транспарту, наперад у гэтым напрамку трэба ісці не на словах, а на справе. Тым больш, што развіццё веласіпеднай інфраструктуры важна і з пункту гледжання фарміравання здаровага ладу жыцця і ў плане захаванасці асабістай маёмасці. Артур Смоляков, Александр Петровецкий, Навіны Витебск. У Віцебскай вобласці запрацавала першая школа міру. Ініцыятыва яе стварэння належыць абласному аддзяленню фонду міру, а эксперыментальнай пляцоўкай стала гарадоцкая школа нумар 1. Віктор Праліч пазнаёміўся з вучнямі незвычайнай установы і пацікавіўся, што яны вывучаюць. Народный музей боевой славы школы номер 1 городка. У минулым годзе тут аднавілі выставачныя стенды, пополнили гістарычную экспозицию. У новой зале знайшлі месца экспонаты, звязаныя з героямі-землякамі, якія воевали на Вялікай Айчыннай і выконвалі інтэрнацыянальны доўг у Афганістане. Цяпер дзверы музея будуць адкрывацца часцей. Экспонаты войны стануць интерактивной пляцоўкай школы миру. Это война, которая непосредственно затронула, которая принесла такую трагедию, такой тяжелые потери, и что мы должны всеми силами бороться, чтобы никогда этого не повторилось. И наш музей «Школа мира» будет делать все, чтобы продолжить работу за мир против войны. Гэтыя 20 хлопцаў і дзяўчат у белаблакітнай форме вучні першай школы міру. Аднак тут іх называюць юнымі пасланнікамі міру. Іх дзейнасць будзе накіравана на 5 аспектаў: народная дыпламатыя, памяць, клопат и милосердность, мир праз культуру и юный миротворец. Мы планируем проводить различные акции, различные волонтерские мероприятия, мероприятия по пропаганде мира, хотя бы сначала в нашем городе, а в дальнейшем, возможно, и на более масштабных площадках. Яшчэ ў пачатку года ў абласным аддзяленні Беларускага фонду міру задумаліся над рэалізацыяй гэтага патрыятычнага праекта. Ідэю падхапіла і дапамагла ўвасобіць у жыццё і мясцовая ўлада. А эксперыментальнай пляцоўкай выбрана гарадоцкая першая школа, але атрымаць падобны статус жадаюць ужо ў глыбокім Міёрах, Шаркаўшчыне. Наверное, это неправильно, что Витебская область, которая так много пострадала в Великой Отечественной войне, не имеет вот такого направления деятельности, как «Школа мира». «Школа мира» – проект, который содействует развитию, воспитанию детей на принципах гуманизма, бескорыстия, милосердия, умения общаться друг с другом, выстраивать дипломатические отношения, принимать решения обдуманно. И поэтому это как основная цель воспитания наших ребят. Масштабный проект по патриотическому воспитанию молодежи, который будет охватывать не только молодежь сегодня первой школы, второй школы. Вы знаете, сегодня здесь и шумилинцы присутствуют, и поселок Деденево Московской области. То есть вот такой вот масштабный, будем так говорить, даже проект, который получает уже международное значение. Сімвалічна, што школа міру пачынае сваю дзейнасць у год, калі Віцебшчына адзначае юбілейныя даты вызвалення ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Гарадоччына адна з першых, якая 75 год таму пачала жыць пад мірным небам. Цяпер пад гэтым небам працуе школа міру. Віктор Праліч, Александр Петровецкі, Навіны гарадок. Дзіцячае Еўрабачанне 2018 у Мінску збярэ рэкордную колькасць удзельнікаў. Упершыню ў гісторыі на песенны конкурс прыедуць прадстаўнікі 20 краін. У тым ліку і навічкоў, удзельнікаў з Казахстана і Уэльса. Міжнародны дзіцячы конкурс песні пройдзе ў Беларусі 25 лістапада. Яго галоўнай пляцоўкай стане Мінск-арэна. Арганізатарам і каардынатарам усіх мерапрыемстваў дзіцячага Еўрабачання 2018 выступае нацыянальная дзяржаўная тэлерадыёкампанія
кампанія, як адзіны ў Беларусі член Еўрапейскага вяшчальнага саюза. Нашу краіну на Еўрабачанні прадставіць Даніэль Ястрэмскі, які стаў пераможцам нацыянальнага адбору. Яму 14 гадоў, ён нарадзіўся ў ЗША, але жыве і вучыцца ў Мінску, дзе прайшоў навучанне ў музычнай школе па класе фартэпіяна. Юны выканаўца таксама навучаўся ў акадэміі Ігора Крутога. Ён удзельнік тэлевізійных шоу і конкурсаў, такіх як у Украіны ёсць таленты, дзіцячая новая хваля. Перад фіналам адбору на Еўрабачанне Даніэль праехаў з прома-турам па гарадах Беларусі. Вынікі абласнога адкрытага конкурсу выставы фатаграфіі і дзіцячага малюнка «Узоры Прыдзвінскага краю» падвялі ў Віцебску. Гэта адзін з многіх творчых праектаў, якія ў год малой радзімы праводзіць абласная арганізацыя «Белая Русь». Таксама ён прысвечаны 80-годдзю Віцебскай вобласці. На працягу некалькіх месяцаў дзеці фатаграфавалі, малявалі блізкія сэрцу краявіды. На конкурс было прадстаўлена больш за 200 работ, якія падчас летніх канікул дэманстравалі ў дзіцячай школе мастацтваў нумар 3 «Маладзік». Больш за 600 юных віцяблян і гасцей абласнога цэнтра за гэты час пазнаёміліся з творамі канкурсантаў. Прафесійнае журы ў складзе вядучых педагогаў і мастацтвазнаўцаў вызначыла 31 работу ў намінацыях жывапіс, графіка і фатаграфія. Іх аўтараў узнагародзілі дыпломамі і падарункамі ад абласной организации «Белая Русь». Я очень люблю свой родной город Витебск. Я нарисовала улицу Суворова и как гуляю под дождем с своими друзьями и родителями. Новый проект, который мы запустили вместе с управлением образования «Витебщина в миниатюре», будет тоже интересен. В проекте участвуют наши учреждения образования Витебской области. И суть проекта, что каждый регион представляет наиболее характерный либо интересный памятник архитектуры своего региона. Размеры от 50 сантиметров до 2 метров. Плануецца, што вынікі гэтага праекта падвядуць на свяце працаўнікоў вёскі Дажынкі 2018 у Верхнядвінску. Магчыма, менавіта на сваім аўто хутка адправіцца за журавінамі жыхар Віцебска, які перанёс нумар свайго мабільнага тэлефона на Велком і стаў уладальнікам красовера. У абласным цэнтры ўзнагародзілі пераможцу гульні «Выйграй аўто з камфортам», удзел у якой прынялі каля 8 000 жыхароў Прыдзвінскага краю. З уладальнікам галоўнага прыза красовера Volkswagen Tiguan пазнаёмілася Юлія Устінова. Гульню «Выйграй аўто з камфортам» арганізатары прымеркавалі да аб'яднання брэндаў «Велком» і «Гарант». Удзельнікамі акцыі сталі абаненты з рэгістрацыяй у Віцебскай вобласці, тыя, хто з 1 ліпеня да 31 жніўня падключыліся да тарыфнага плану «Комфорт Плюс». Дакладней, менавіта перанеслі свой нумар у сетку «Велком». Эта акция проводилась для абонентов, которые ранее были подключены к фиксированному оператору «Гарант». Компания «Гарант» была приобретена компанией «Велком» в апреле этого года, и после приобретения была предложена абонентам такая ознакомительная акция, скорее приветственная акция «Welcome to Welcome». «Welcome» по-английски значит «добро пожаловать». Все абоненты компании «Гарант» имели возможность переключить свой номер, мобильный номер, который зарегистрирован у другого оператора, переключить на номер компании «Welcome». Прапановай скарысталіся каля 8 000 жыхароў Віцебска і вобласці. Усе яны сталі ўдзельнікамі гульні «Выйграй аўто з камфортам» і прэтэндэнтамі на новенькі аўтамабіль. Па выніках розыгрышу, які трансліраваўся ў прамым эфіры на афіцыйным канале «Велком», уладальнікам галоўнага прыза красовера Volkswagen Tiguan стаў жыхар абласнога цэнтра Юрый Лісоўскі. Падчас акцыі ён перанёс некалькі нумароў з іншага аператара на «Велком» і выйграў аўтамабіль. Шчаслівы уладальнік новенькага аўтамабіля – вадзіцель з 20-гадовым стажам. Да знаёмства са складанай тэхнікай падышоў адказна і нават ужо даў імя новаму сябру. Вот сейчас я реально осознаю, что у меня есть новый автомобиль. Много всяких есть наворотов, и на сегодняшний день надо их изучить. С этим тигренком, так сказать. Будем знакомиться поближе всей семьей, с друзьями на работе. Будем его испытывать, будем его по буквам, как говорится, изучать. Магчымасць прыняць удзел у конкурсе «Выйграй аўто з камфортам» стала толькі адным з прыемных бонусаў для новых абанентаў «Велком» у рэгіёне. Пры пераходзе ў сетку «Велком» з захаваннем існуючага нумара яны атрымалі магчымасць карыстацца перавагамі тарыфнага плану «Комфорт Плюс», безлімітнымі званкамі ва ўсе сеткі і безлімітным мабільным інтэрнэтам на асаблівых умовах, усяго за 1 рубель у месяц на працягу цэлага года. Камфорт і надзейнасць ацаніў і Юрый Лісоўскі. У меня есть возможность сегодня, не задумываясь о том, звонить.
куда хочу. Хочу на город, хочу на межгород, хочу на Вилком, на МТС, внутри корпорации могу звонить. То есть у меня вот сейчас вот голова этим не забыта. То есть одной маленькой проблемы стало меньше. Я знаю, что вот есть какая-то фиксированная цена, пускай она будет в течение года, мелочь, но приятно. Кстати, это не такая уж и мелочь, потому что мои затраты на сегодняшний день в 10 раз снизились. Жыхары Віцебскай вобласці, якія не паспелі прыняць удзел у рэкламнай гульні «Выйграй аўто з камфортам», па-ранейшаму могуць скарыстацца спецыяльнай прапановай ад Вилком і падключыць тарыф «Камфорт Плюс» з захаваннем свайго нумара, безлімітным мабільным інтэрнэтам і званкамі ва ўсе сеткі па цане 1 рубель у месяц. Тэрмін дзеяння акцыі падоўжаны да 30 верасня 2018 года. Мы постоянно предлагаем специализированные акции, посвященные каким-то событиям, будь то 1 сентября, новогодние акции, 8 марта, прочие праздники. Поэтому следите за нашими акциями, пользуйтесь нашими услугами, и мы будем делать все, чтобы вам было комфортно. Дарэчы, жыхары Віцебска першымі ў рэспубліцы змогуць адначасова афармляць дагаворы на мабільную сувязь, падключаць інтэрнэт для дома і офіса і набываць мабільныя прылады ў адным месцы у новым цэнтры продажу і абслугоўвання «Вилком» па праспекце будаўнікоў 11А. Юлія Устінова, Сергій Котаў. Навіны, Віцебск. У дзіцячым доме Віцебска адкрылі новую пляцоўку для заняткаў міні-футболам. Праект рэалізавалі ў рамках акцыі «Твары добро». У ёй удзельнічалі больш за 50 арганізацый і прыватных асоб. Як агульнымі намаганнямі можна зрабіць для дзяцей універсальны спартыўны куток? У рэпартажы Сергея Мисурагіна. Апошнія 4 гады дзіцячы дом горада Віцебска нагадваў сапраўдную будаўнічую пляцоўку. На пачатку за сродкі гарадскога бюджэту тут зрабілі рамонт даху, цяплілі фасады будынкаў і добраўпарадкавалі тэрыторыю. Вось тады і нарадзілася ідэя усталяваць тут спартыўную пляцоўку. Выхаванцы дзіцячага дома з'яўляюцца фанатамі мясцовага футбольнага клуба «Віцебск» і часта падтрымліваюць ігракоў на трыбунах стадыёна. Да таго ж яны самі арганізавалі 2 футбольныя каманды і актыўна трэніруюцца. Сбылась мечта наших ребят и наших сотрудников. Мы наконец-то сегодня проводим торжественное открытие нашей площадки по мини-футболу, на которой также установлены тренажеры. Уличные тренажеры, которые позволяют, собственно говоря, занять наших ребят, подростков особенно, в свободное от учебы время, выходные дни. А площадка наша появилась благодаря акции «Твори добро», которая в течение 2 лет проводилась несколько раз. В ней участвовало 30 организаций, 25 физических лиц. Новой пляцоўцы для заняткаў міні-футбола можна толькі пазайздросціць. Штучны газон, сучасная агароджа, побач комплекс трэнажораў для развіцця моцы і вынослівасці. Адным словам, новую спартыўную арэну можна выкарыстоўваць для правядзення цэлай міні-спартакіяды. Площадка действительно универсальная, оборудована очень хорошо. Стоят современные тренажеры вокруг площадки. Еще в планах поставить кольца баскетбольные, также для занятий с детьми. Площадка, в принципе, соответствует тем требованиям, чтобы на ней можно было проводить соревнования какие-то. Каб правесці першыя таварыскія паядынкі, на новым поле гаспадары запрасілі хлопцаў са спартыўнай дзіцяча-юнацкай школы «Дзвіна», а ў якасці балельшчыкаў выступілі шматлікія спонсары, нераўнадушныя людзі, дзякуючы якім атрымалася падарыць выхаванцам дзіцячага дома універсальны спартыўны аб'ект. Стоимость этой площадки порядка 60 тысяч белорусских деноминированных рублей, но из этих 60 тысяч нет ни одного бюджетного рубля. Все, сказать, вместе сложились и оплатили все эти виды работ наши спонсоры. А те, кто неравнодушен к детям, кто неравнодушен такому спорту, имя которому футбол, я им искренне благодарен. І апошнюю кропку ў гэтай гісторыі ставіць яшчэ рана. Яна абавязкова атрымае свой працяг. У кіраўніцтва дзіцячага дома шмат ідэй, як выкарыстоўваць новую спартыўную пляцоўку. Акрамя занятку выхаванцаў, тут плануецца рэалізаваць сацыяльны праект «Свабодны выбар», каб на футбольнай арэне трэніраваліся і займаліся таксама і цяжкія падлеткі. Сергей Мисурагін, Олег Чарняк, Навіны, Віцебск. А зараз да мяне долучыўся аўтар апошніх матэрыялаў, мой калега Сергей Мисурагін. Ведаю, што сёння ён падрыхтаваў грунтоўны анонс спартыўных падзей, якія пройдуць на наступным тыдні. Што абавязкова трэба ўбачыць і каго неабходна падтрымаць?
3 хакейныя каманды Віцебскай вобласці правядуць па 2 паядынкі ў нацыянальным розыгрышы. Футбольны клуб «Віцебск» чакае выязны матч і барацьба за медалі чэмпіянату. Першынство Беларусі па баскетболе, Алімпійскія дні моладзі краіны па боксе і гандболе, Кубак і першынство Рэспублікі Беларусь па каратэ. Спартыўная афіша на гэтым тыдні перанасычана стартамі, і гэта толькі на карысць шматлікім балельшчыкам. Пачну з футбольнага чэмпіянату Беларусі. Турнір уступіў у рашаючую стадыю. За 8 тураў да фінішу на верхніх радках турнірнай табліцы вельмі шчыльна. Квартэт каманд прэтэндуе на медалі, у тым ліку ФК Віцебск, які ідзе на другім месцы. Для падапечных Сергея Ясінскага галоўны матч з Шахтёрам і мінскім Дынама яшчэ наперадзе, а таму трэба не губляць ачкі з камандамі з ніжняй частцы табліцы. У першым крузе бела-сіні абыгралі Торпеда Белаз з лікам 2-0. Паядынак у Жодзіне пройдзе 30 верасня. Цяпер да хакейных баталій. У чацвер 27 верасня Новопольскі хімік і Аршанскі лакаматыў свае паядынкі правядуць дома. Іх сапернікамі адпаведна будуць Брэст і Барановічы. А віцебляне на выездзе згуляюць з Бабруйскам. Праз 2 дні, 29-го, у суботу, віцебскія мядзведзі працягнуць выязное турнэ і памерацца сіламі з маладзёжнай зборнай У-20. А хімік лакаматыў на сваіх арэнах высветліць адносіны з Барановічамі і Брэстам. Хакейны сезон толькі пачаўся, і выступленні нашых клубаў ацэньваць пакуль рана. Але ва ўсіх каманд ужо ёсць перамогі і паражэнні. Высновы будзем рабіць крыху пазней. А зараз да іншых тэм. 26 верасня ў Віцебску стартуе першынство Рэспублікі Беларусь па баскетболе. Сярод юнакоў 2006-7 гадоў нараджэння. Дагэтуль нашы землякі некалькі гадоў не траплялі ў прызавую тройку. Будзем спадзявацца, што на гэты раз сумная традыцыя будзе спынена. У такія ж тэрміны Лепель стане месцам правядзення Алімпійскіх дзён моладзі па гандболе. Гаспадары прадстаўлены на турніры 2 камандамі і будуць імкнуцца як мага вышэй узняцца па турнірнай лесвіцы. А майстрам скураной пальчаткі паўночнага рэгіёну трэба будзе адстойваць тытул пераможцаў Алімпійскіх дзён моладзі Беларусі. Рэспубліканскі турнір стартуе ў Пінску 24 верасня. Не застануцца без справы прадстаўнікі ўсходніх адзінаборстваў. 28 верасня ў Мінску будзе ладзіцца Кубак і першынство краіны па каратэ. На гэтых стартах нашы землякі заўсёды трапляюць у прызавую тройку. І напрыканцы выпуску навіны з віцебскага заапарка. Там з'явіўся новы насельнік. Белы самец ламы прыехаў з Санкт-Петербурга. Нягледзячы на высакароднае паходжанне, мянушка ў яго камедыйная – Лёлік. Пасяліўся ён у адным вальеры з самкай Мілкай, якая жыве ў заасадзе абласнога цэнтра не першы год. У ежы жывёлы непераборлівыя, рацыён іх складаецца з сена, садавіны, зерня. Самка она прожила у нас. Уже давно живет, то есть она более контактная, а он такой более независимый. Он не очень любит общение с людьми, он предпочитает общаться с ней. Климаты наши особо не отличаются ничем, поэтому проблем как таковых с адаптацией не было. У него очень достаточно устойчивая нервная система, и он очень спокойный, поэтому для него никаких стрессов не было. Лама паўднёва-амерыканская, млекакормячая з сямейства вярблюджых. Нягледзячы на ганарысты знешні выгляд, ламы былі адны з першых дзікіх жывёл, якіх прыручыў чалавек. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся праз тыдзень на тэлеканале «Віцебск». Усяго добрага. І да пабачэння.